Дзякуй вялікі, што прыйшлі, потому что абвесткі в інтэрнэце не было. Я асабіста запрашаў, паколькі мне было важна, каб менавіта вы прысутнічалі на гэтай прэзентацыі. Першай маёй кнігі і першай прэзентацыі гэтай кнігі. Тэмай паўстання я заняўся яшчэ падчас навучання на расійска-польскай праграме 8 гадоў таму назад, але, як гаворыцца, всё гэта бы так і заставалася дзесьці там, на перыферыі, каб, як гаворыцца, не прыспеў час. У 2017 годзе на Раство у Вільні з'явіліся парэшткі паўстанцаў, выпадкова знойдзеныя. Было вядома, што яны там даўно. Але сімвалічна, менавіта таксама в адны з угодкаў паўстання, як гаворыцца, незадоўга до 180-годдзя Каліноўскага з'яўляюцца парэшткі. На сённяшні час я магу вам сказаць, што знойдзена 18 з 21 павешанага і расстралянага у Вільні. Сярод іх з вялікай доляю верагоднасці, падкрэсліваю гэта, знаходзяцца і рэшткі Канстанціна Каліноўскага. Менавіта ў такой форме, якой я кажу, прашу журналістаў засведчыць. Проста для чаго гэта я кажу? Для таго, што мы ўжо сёння павінны быць падрыхтаваныя да таго, што па выніках праведзеных антрапалагічных даследаванняў стане відавочна, што Канстанцін Каліноўскі ёсць у шэрагу тых паўстанцаў, парэшткі каго знайшлі, і зямля, адкуль знаходзіцца, таксама зараз у нас. Я прывёз яе на гарадзенскую землю. Это сімвалічны таксама такі акт. Як говорится, ну, всё многое в этом жыцці пабудаванае на сімвалах. І гэта таксама неабходна было зрабіць. Вось, як не дзіўна, пасля навіны пра гэта, лютым 2017 года, нягледзячы на маю занятасць і працу намеснікам дырэктара па выхаваўчай працы, я знайшоў 2 тыдні часу, вельмі было складана, але 2 тыдні я фактычна не спаў і дзесьці напісаў палову гэтай кніжкі в адзін прысест. Гэта быў такі першы сімвалічны акт. Другі — гэта тое, што мы з Сяргеем Германам разам падумалі, паколькі ён добры знаўца розных генеалагічных даследаванняў, вырашылі па сваёй юнацкай з юнацкім сваім максімалізмам падысці да працы, знайсці, падумаць, а дзе ж яны ўсё ж такі, сваякі Каліноўскага. Тым больш пайшла нейкая навіна такая своеасаблівая ў Фейсбуку. Мы вырашылі гэтай справай заняцца, паколькі, скажем так, звестак пра сям'ю Каліноўскага, нягледзячы на тое, што пра яго напісана там 5 такіх добрых кніжак, фактычна звестак адсутнічае. Акрамя таго, што бацька казаў, вось 12 дзяцей ад першай жонкі, 10 ад другой. Першая жонка, маці Кастуся Каліноўскага, памерла, калі яму было 5 гадоў, і так далей. Мы знайшлі, напрыклад, трапіла нам на вочы і пасведчанне аб шлюбе Канстанціна і Веранікі Зрыбінскіх. Трапілі таксама, што не дзіўна і вельмі своеасабліва, метрыкі братоў Каліноўскіх, якія хрысціліся в Мастаўлянах ва уніяцкай царкве. То есть тры браты Канстанціна Каліноўскага былі ахрышчаны у царкве, нягледзячы на тое, што ён сам быў ахрышчаны у Ялоўскім каталіцкім касцёле. Это значыць тое, што і в гэтым сэнсе для мяне прыйшло разуменне таго, чаму ж Канстанціна называлі сваякі і браты і сёстры яго, яго сябры менавіта Канстанціна, а не Вінцэнтам, як ён быў запісаны першапачаткова, нарадзіўшыся ў дзень Вінцэнта Сарагоскага, святога, якога рымляне спалілі. Спалілі за 1000 гадоў, там, за 1500 гадоў да нараджэння Канстанціна Каліноўскага. А названы, дарэчы, Канстанцін быў у гонар сына святара Мастаўлянскай царквы. Канстанціна Крукоўскага, паколькі сям'я Каліноўскіх падтрымлівала добрыя стасункі з Сымонам Крукоўскім, святаром мастаўлянскай царквы. Тут таксама метрыка аб нараджэнні Марыські Яман, так, для прыкладу я прывёў, што яна калі нарадзілася, в 1843 годзе. То есть рэчы, якія мы ўзяліся за гэту справу, і яно, як такі снежны камяк, пачало набрыняць, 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 і нешта ўжо пачало ў галаву прыходзіць, што гэта не можа быць проста так. А пасля таго, як я выпадкова, ужо працуючы журналістам «Народнай волі», з'явілася некалькі вольных дзён, і мне ў галаву такая ўзнікла думка: чаму ж мне не з'ездзіць на радзіму Канстанціна Каліноўскага? Я вырашыў, даехаў спачатку да Беластока, адтуль да Якушоўкі, павандраваў па могілках Якушоўцы, стан іх не надта добры. В Ялоўцы, да, в Ялоўцы. І адтуль пешу, ну, так выйшла трохі больш 8 кіламетраў, прайшоў тым шляхам, якім сям'я Каліноўскіх ездзіла ў каталіцкі касцёл. Паглядзеў, у мяне была такая ідэя, можа, ўсё ж такі захавалася нешта з сям'і Каліноўскіх, таму што было у Канстанціна родных сваіх братоў, сясцёр десятак, плюс яшчэ 15 ад другой жонкі. То есть у бацькі Канстанціна Каліноўскага Сымона было 25 дзяцей. 25. А ён казаў чамусьці толькі пра 22. Ну, в прынцыпе, я высветліў, чаму, гэта на старонках ёсць, паміралі яны вельмі хутка, вы гэта ўбачыце. Гэта вельмі трагічная старонка, я проста не буду ўдавацца ў такія падрабязнасці, тым будзе для вас. Вось я прайшоўся па могілках, паглядзеў, якім стане старыя могілкі каталіцкія, такім занядбаным, паколькі ў Ялоўцы вельмі шмат праваслаўных. Гэта ўвогуле праваслаўны такі рэгіён. На могілках шмат надпісаў на кірыліцы, рускімі літарамі. Потым, в прынцыпе, ну, бачыце, я пайшоў, в гэты дзень, дарэчы, пайшоў снег, першы снег, калі я быў у лістападзе месяцы. Тады, вось гэта, я праходзіў, а гэта праз 4 гадзіны. Як засыпало. Такі старое дрэва, якое, магчыма, бачыла яшчэ час праязджаючых сям'ю Канстанціна Каліноўскага гэтай дарогай з Мастаўлян у Ялоўку, па якой в 1863 годзе вандравалі і паўстанцы. Калі ласка, Мастаўляны, царква, якую на месцы, дзе стаяла царква, куды хадзіла, бачна, таксама сям'я Каліноўскіх, паколькі на могілках павінны былі быць пахаваныя тры браты. На жаль, я гэтыя магілы не знайшоў. В прынцыпе, іх, хутчэй за ўсё, не захавалася. Але ёсць адна з магіл Свіслач. І гэта, дарэчы, не Віктара Каліноўскага, в сэнсе, ну, сімвалічна магіла Віктара Каліноўскага, але ёсць адзін камень, на якім, в прынцыпе, можна разабраць надпіс «Каліноўскі». Толькі хто гэта і як, я не магу дакладна сказаць, вось ён. Побач, дарэчы, з магілай, хутчэй за ўсё, гэта і пастала прычынай, чаму тут усталявалі. І потым, калі ласка, я збіраў матэрыял, і таксама трапіла мне на вочы «Мужыцкая праўда», не надрукаваны нумар. А што ў ёй гаворыцца? А ў ёй гаворыцца тое, што здавалася б, як калі б гэта было толькі польскае некае прапагандысцкае выданне, «Баявы лісток», ёй бы не казалася, а тут сказана: «Вы, дзецюкі, пэўне, не ведаеце, хто вы такія, як называецца гэта зямля, на якой нашыя бацькі жылі, на якой мы жывемо і нашыя дзеткі жыць і будуць. Што з ею чаўплося з даўніх лет, якім гэта спосабам маскаль пад сябе загарнуў, для чаго то ён нас да гэтай пары яшчэ трымае. Каб кажан з нас не быў як быдла, што нічога не знае, а ведаў усё тое, што чалавек вольны ведаць павінен, я пішу гэта пісьмо, вы, дзецюкі, адно з увагою мяне паслухайце». Ад рукі оно было напісана 22 кастрычніка 1862 года, ў той час, калі узніклі спрэчкі з палякамі вельмі актыўна, пра гэта ёсць на старонках. І чаму з'явілася менавіта гэтая назва і чаму сказана, што зямля наша з вякоў вечных называецца літоўская, а мы-то называемся літоўцы, і чаму гэты нумар не быў надрукаваны, пра гэта таксама знойдзеце в этой кнізе. Але Проста, як вы бачыце, адно за другой. І потым я даведаўся пра тое, што вось гэты помнік, які любяць фатаграфавацца, рабіць селфі над ім, оказывается, гэты помнік, які усталяваны, у яго таксама свой асаблівы лёс. Ён чакае перыяду, калі яго могуць проста знесці. Уже вынесена рашэнне мясцовых улад аб тое, што гэты помнік не павінны прыбраць. Таму, магчыма, гэты помнік таксама ўвойдзе в гісторыю, не занатаваць яго на вокладцы гэтай кнігі мы не маглі. А цяпер непасрэдна пра тое, што ж атрымалася. Буквально 5 хвілін я скажу, таму што вы ўсё гэта зможаце прачытаць. Кніжка для мяне атрымалася, магчыма, таксама сімвалічна. Першае, я не збіраўся яе напісаць в такія тэрміны, але лёс склаўся так, як ён склаўся. 180-годдзя — гэта важкая дата. І працуючы над асобай Кастуся Каліноўскага, якога я называю як Канстанцін, чаму? Паколькі Кастусь — гэта сапраўды, як ведаеце, гэта штосьці такое сваё, нейкае больш родное, што і ствараўся вобраз, скажем, для тых сялян, якія павінны былі ўсвядоміць, адчуць гэтую крэўную сувязь, да? А ўсё ж такі з павагай варта яго называць тым імем, якім яго называлі родныя. Канстанцін. Нягледзячы на тое, што я сустрэў сведчанне, што на Свіслаччыне сяляне, удзельнікі таго паўстання, называлі, і была легенда пра Кастуся, які змагаўся з палякамі. І чамусь, ну, была такая ідэя в 20-е гады, што ён напярэдадні 20-х гадоў, там пачатку, што ён змагаўся менавіта з палякамі за сялян. Ну, гэта таксама, як гаворыцца, такі своеасаблівы міф. Канстанцін Каліноўскі, калі я пачаў над яго працаваць, у мяне складвалася такое ўражанне, што гэта вельмі супярэчлівая асоба. Вельмі такая супярэчлівая, то ён тут кажа адно, то тут кажа іншае. Але працуючы, я зразумеў одну простую істину, якую, думаю, пацвердзіце і вы, што калі мы гаворым пра іншых людзей, мы гаворым гэта так, як мы бачым. Бачым з пункту погляду свайго ўспрымання рэчаіснасці, з таго, як мы выхаваны. І ўвогуле тое, што мы хочам бачыць. Магчыма, дзесьці, скажем, напрыклад, як той сусед, да, аднаму можа падабацца, другому не. Калі ласка, яны абмяркоўваюць. Тое ж самае было і пра Канстанціна Каліноўскага. Людзі, якія яго ведалі асабіста, казалі вельмі супраць такія рэчы, якія, здаецца, ну, не впісваюцца адзін аднаго, і вы гэта ўбачыце. Але для мяне гэта кніжка стала разуменнем таго, як Канстанцін Каліноўскі напярэдадні сваёй смерці прыйшоў да ўсведамлення таго, што гэтыя людзі, сярод якіх ён выхоўваўся, якіх ён спрабаваў зразумець, інтарэсы якіх ён спрабаваў адстойваць, што яны, да, дзесьці гэта літоўцы, але паступова ў лістах спадчынніцы, на маю думку, магчыма, гэта таксама такое адчуванне нейкае больш на ўзроўні рэфлексаў, што прыйшло да таго, што гэта мужыкі беларусы. Што і засведчыў у лістах спадчынніцы, нягледзячы на тое, што ненадрукаваным нумары «Мужыцкай праўды» сказана, што гэта Літва і зямля літоўская. Але, як кажуць, бывай здаровы, мужыцкі народ. Жыві ў праўдзе, жыві ў свабодзе. І часам спамяні Яську твайго, каб жыць у праўдзе, які змагаўся за праўду для добра твайго. У гэтым двайной наяўнасці слова «твайго» і «твайго» Канстанцін Каліноўскі падкрэсліў, што ён памірае не для шчасця свайго, ну як гэта памерці самому, самаахвярна скласці, калі ёсць твоя нарачоная, калі ў цябе ёсць шанец быць шчаслівым, жыць нармальным жыццём, ён аддае сваё жыццё, ахвяруе народу, нараджэнне якога дзесьці падсвядома адчуваў. На ўзроўні, можа, дзесьці рэфлексаў, можа, таксама з-за таго, што меў толькі 26 гадоў, але яго запавет, гэтае ўражанне я спрабаваў занесці на старонкі гэтай кнігі. Мяркую, нават калі вы дзесьці з гэтым чымсьці не пагодзіцеся, То тыя факты, якія я прыводжу і часам вельмі шмат упершыню узгадваю, думаю, нават у гэтым будзе удзячнасць Кастусю Каліноўскаму за тое, што ён аддаў сваё жыццё в ахвяру нашаму народу. Дзякую.